Чоловік за гончарним кругом. І хай собі не прадідовським, ножним, а сучасним електричним, такое тепер зрідь часу бачиш хіба що на етнофестивалях. Для майстра з Ганцевичів Віталія Шепілєвича гэта не просто творчае бавленне вольнага часу. Гэта яго штодзённая праца і практычна адзіны заробак, з якого корміцца ён і ягоная, трэба сказаць, немалая сямейка, жонка і шасцёра дзяцей. Як звычайны палескі хлопец стаў ганчаром? Чым зацікавіла яго гэтая не дуже папулярная нават у колішніх ганчарных цэнтрах прафесія, мы паспрабуем расказаць вам у сённяшнім выпуску праграмы «Край». Віталь, такое ўражанне, што ўсё вельмі лёгка атрымліваецца, як бы само па сабе. Не просто, відаць, дайсці да такой вот лёгкасці, так бы, знешні. Ну, это ўсё практика. Ўсё практика. Оно з боку ўсё время кажацца, што не рабі. Як ты вырашыў заняцца глінай? Это произошло спонтанно. Ну, як прыехаў паступаць у Мірскае училище на резчика по дереву. Але получилося, що поступив на ганчара. А после якби приїхав сюди, тут не було нічого. І фінансів не було, щоб купити обладнання, зробити це все. Як заробили гроші, купили печ. После тесть помог трохи от зробити цей станок. І так пішло трохи діло. Починав з маленьких, але после все хочеться більше і більше і більше форми. Зараз от навіть гляк на літрів 8 можна вже можу вже скрутити. Це вже, ну, має такі, як можеш гляк скрутити, так кажуть, і ганчар нормальний. Ну, так. Ти вже, коли берешся робити, конечно ж, ведаєш, що буде на гэты раз, відповідний кавалак гліни. У гэтым деле, да. В этом деле я усім говорю, хто хоче ліпити, я говорю, що ти хочеш зліпити? Бо якщо я не знаю, що ти хочеш зліпити, ти не зробиш. Даже я, як сажуся, я вже знаю, я буду крутити от, навіть от цього кринка. От. Я знаю, що я буду крутити кринку. Ну, народні форми – це самі такі хороші форми. І мені дуже подобається їх робити, ці кринки. От кринку, жбан, такі гляк, от такі народні форми, горшки. От я збираю трохи кераміку старих майстрів, гляжу, яка форма, як це зроблено. І стараюся повторити, бо це ж майстерство, ну, наших дідів, наших предків. І треба зразу навчитися тому, що було раніше, а після вже своє творить, якби. І без цього, це як ази виходить, от цієї от форми. Старі форми, які робили наші предки. Ну і, напевно, засяроджуватися все-таки на одній автентиці не випадає тобі, як чоловіку, який практично живе з цього. Це один твій заробок. Я роблю не тільки ж цю посуду, я роблю для інтер'єра. Це зліплено вручную. Це от зроблено якби обвар, молочення. Ну, воно я зроблю, роблю у таких от старих техніках. Криночка от цього зроблена, от це моя самая любима форма, кринка. І люди беруть, і на кухню ставлять, і для інтер'єра. І вельми удячні, і люди вже знають мою трохи посуду. Ти спробував себе і в чорноглінцеване, наскільки я ведаю, кераміці. Ну, чорноглінцевану я ж їздив на пленер неколі у Польщу. Міжнародний пленер «Щива кераміка». Там тільки чорноглінцеване, там і печі великі, і що, там тільки цю кераміку і роблять. І поглядів, набрався трохи опиту. Тут так само робив чорну кераміку. Традыцыям чорнаглянцаванай керамікі была прысвечана і адна з нядаўніх выстаў у Брэсце.
У ёй разам з беларускімі і польскімі майстрамі браў удзел і Віталь Шапялевіч. Гэтая невялікая выстава вырабаў Віталя Шапялевіча ў Ганцавіцкім доме культуры далёка не адзіная ў творчай біяграфіі майстра. Але, думаецца, нішто так не радуе, як павага і ўдзячнасць землякоў. А якраз пра Ганцавіча ў гэтых адносінах варта сказаць добрае слова. Тут жывуць і працуюць таленавітыя захавальнікі і прадаўжальнікі традыцыйнай культуры Палесся і стваральнікі яе новых традыцый. Віталь Шапялевіч – адзін з іх. Сейчас вот давай, вот надо стенку, это вот, расслабь руку, вот этот палец и вот этот. И вот мы должны стеночку вытянуть. Теперь беру так вот пальцы. Со з'явленнем у Ганцавічах своего ганчара тут народилась и новая традиция – майстер-классы. Так, минулой осенью на протягу ажно 2 дзён Віталь Шапялевіч ладзіў майстар-класы для юных землякоў у районным краязнаўчым музеі. І трэба было бачыць, як загараліся дзіцячыя вочы, калі з дапамогай умелых рук майстра над кругам вырастаў сапраўдны невялічкі глечык. Твой уласны глечык. Срізаем. Вот так. Ну, што ты дзіка адчула, калі трымаеш у руках першы свой глечык, ці сумесны глечык з Віталі? Не знаю, мне панравілася. Хочацца яшчэ паспрабаваць? Да. Ну, а от гліна, як ты ўспрымала, ты калі пальцамі, ну, такая які выражанні? Мягкая, выграся. Выграся. Не выпускалі ганчара з-за круга і наведвальнікі нядаўняга майстар-класа ў раённым доме культуры. Што ж, зусім магчыма, для некага ён стане першым крокам на ўласным творчым шляху. Але майстру з Ганцавічаў ўжо ёсць чым падзяліцца не толькі з дзецьмі, але і з калегамі-ганчарамі. З цікавасцю і непрыхаваным захапленнем назіралі ўдзельнікі міжнароднага пленэру ганчароў у Гарадной за арыгінальным працэсам абварвання посуду, тэхналогія якога шчодра дзяліўся Віталь Шапялевіч. Рассол капусны, ржаная мука, немножко дражэ, немножко малака, ну, получается, кіслая среда. О, шыкоўны, о, вот это самы шыкоўны гаршок атрымаўся сёння. Сталіца гартаварнай керамікі ў вёсцы Сінявка, дзе да 30-40-х гадоў яшчэ працавалі ганчары і апальвалі гэта наўпрост у хаце. Такое беларусы нідзе не рабілі. Вось, у печцы на кухні аблажвалі дравамі, это вельмі такі старажытны від апалу. Майстры не хочуць дзяліцца гэтым сакрэтам, бо гэта вельмі рэдка такая у Беларусі. Але у таго трохі, у таго трохі, і наогул карціна збіралася, і пробаў пару печак, просто пайшло ў брак, але ўсё равно яна як бы получылася, і я вельмі довольны гэтаму, бо дзейсна гэта шэдэўры получаецца. Гэта з гарадзянскай гліны кубачак такі, і я з яго п'ю каву. Мне вельмі падабаецца гэта, вот гэта вот з гэтага кубачка. А можно мы тоже будем? Надо читать. А можно папа тоже? А у перапёлочки спинка заболела. Ты ж моя невеличкая. Ты ж моя перапёлочка.
Лайчинка. Напевно, Перепелочка так само горшки ляпила. І спинка їй заболіла, і ручки їй заболіли. Ми вже згадували, що у Наталі з Віталією велика, коли не сказати, вельми велика сім'я, шестеро дітей. Ну і нас запросили на вечеру. Телеоператор присяде трошки пізніше. Вечера, як бачите, не зовсім звичайна, навіть трошки екзотична. Посуд вироблений руками господаря. Ну а господиня зготувала це все так само в таких народних традиціях. У горщочках, у нас бабка. Наташа, а от ви так постійно користаєтеся таким посудом, чи для телебачення таку от зробили вечеру? Ні, ми користаємося цим посудом. Мені дуже подобається. Ну, і готувати йому, і як він миється. Як діти ставляться до твого занятку, Віталій? Як ви, от, хлопці, подобається вам те, що батько робить, ні? Да. А чим? Мені цікаво. Ну, я бачу, що ви там ляпили свістелки. Ось. А не спробували вже за круг сядати, ні? Спробували, ну, пару раз. Ну, не ведаю, як хлопця, але я ведаю, що у вас, от, по-моєму, старейша дочка на от верш присвятила батьку Гончару. Настя, прочитаєш? Подимешся? Ну, давай, подимися. Мой тата Гончар, і он з банки виробляє, талерки і кружки і он з глини ваяє. Майстерство він вучить старейших братов, улати його Гончаром будь готов. Недавно писали про тату у газеті, і гэтому рады былі мы ўсе дзеці. Мой тата Ганчар, яго ведаюць у Брэсце, у Полацку, у Пінску, у сталіцы нарэшце. Малайчына. Ганчары гараднянскія прынамсі самі пра сябе казалі, яны лепяць гаршкі. Ну а твая дачка сказала, што ты ваяеш, не проста лепіш, малайчына. Малайчына.